Як так сталося, што тэхнічны кандыдат Ціхановская, да, за якую прагаласавалі таму, што ўсіх пасадзілі, як яна апынулася на грэбні палітычнай гэтай хвалі? Как яна стала самым главным чалавекам у новай беларускай альтэрнатыўнай уладзе? Наколькі я разумею, паправце мяне, калі я не маю рацыі, што яе з 15 тысячамі, которые даў Лукашенко, да, прыняла менавіта Літва. Папярэдні ўрад Літвы даў ёй паўнамоцтвы, ахову, падвысіў яе статус да ўраўня прэзідэнцкага і ўвесь час культывіраваў яе образ змагаркі за шчасце беларускага народа. Выдзяляліся, рэальна ж выдзяляліся пад гэта вялікія грошы на яе ўтрыманне. У Літву прыязджалі всякие камісіі міжнародныя, прыязджалі палітыкі, ладзіліся розныя мерапрыемства розных узроўней. І я вось зараз слышу, што ў Літве гэта было вельмі выгадна. Першапачаткова Літва стварыла вобраз нашай гераіні, і па чарзе, может быть і не па чарзе, яе падтрымалі як чальца еўразвяза краіны еўразвяза, падпісаліся ў гэтым плане за Літву і аўтаматычна прынялі Ціхановскую як даннасць. ЕС прыняў яе як адзінага зручнага чалавека, з которым можна размаўляць. І зараз атрымоўваецца, што новы ўрад прыбірае прэзідэнцкую ахову і паніжае яе статус. А чаму? Ён жа гэтым самым паказвае, што гэтая жанчына у гэтай ролі яна ўжо не актуальна. 5 год Літва глядзіць, няма аніякіх вынікаў. І яе папрасілі на выхад. І што у апошні час мы назіраем, што Святлана разам са сваім кабінетам, каб пазбавіцца вось гэтага статуса, не хочу казаць ніхто, вось яны ездзяць па ўсіх гэтых ездзілках, да, па ўсіх гэтых кангрэсах, вось, па всем мерапрыемствам менавіта для таго, каб пацвердзіць сваю легітымнасць, маўляў, вот мы тут. З аднаго боку, іх же з Літвы выпіхваюць, ім паказваюць, што у вас няма статуса, ім паказваюць, што вы дзейнічаеце не ад імя беларускага народа, вы дзейнічаеце ад сябе, вы пераследуеце ўласныя мэты.